18 кастрычніка пятніца ў эфіры Белсат-Зум. Віталь Бабін, вітаю, галоўныя навіны і актуальныя размовы. Запрашаю. Какой-то пойдзе за краты гомельскага правакатара Евгена Котлярова асудзілі на 1,5 года калоніі. Шматдзетная сям'я з Латвіі, якая выступае за рускі мір, звярнулася да Лукашэнкі і прыехала ў Беларусь. Мая Санду супраць усіх, якія неспадзяванкі рыхтуе Крэмль на выбарах у Малдове, што адбудуцца ўжо ў гэтую нядзелю. 1,5 года калоніі агульнага рэжыму з максімальна магчымых 4 гадоў. У судзе Новабелецкага раёну Гомля прайшоў суд над Евгенам Котляровым, блогерам пад псеўданімам «Какой-то». Яго абвінавацілі паводле 3 палітычных артыкулаў, сярод іх дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь і абраза прадстаўніка ўлады. Евген Котляроў вядомы тым, што ягоныя даносы зрабіліся падставою для абвінавачання некалькіх гамельчукоў паводле адміністратыўных і крымінальных артыкулаў. Між іншага, ён быў сведкам у справе праваабаронцы Леаніда Судаленкі. Летась Котляроў скіраваў увагу на законнасць дзеянняў мясцовых уладаў. Сёлета, на пачатку года, пад ціскам дзяржаўных органаў, блогер ачысціў сваю старонку ў Фэйсбуку. Увесну яго затрымалі пасля публікацыі некалькіх відэа, дзе ён крытыкаваў дзеянні чыноўніка гомельскага аблвыканкаму Андрэя Барановскага. Леанід Судаленка, праваабаронца «Вясны» з намі на сувязі. Спадар Леанідзе, вітаю вас. Прывітанне ўсім. Асабіста для вас Евген Котляроў сыграў злую ролю. Ён выступаў як сведка, і гэтыя сведчанні леглі у аснову абвінаваўчага прысуду адносна вас. Раскажыце, што канкрэтна ён сведчыў супраць вас, якія гэта былі сведчанні? Я пачну з таго, што гэтага чалавека я ведаю як такога правакатара, як праўладнага такога блогера, які заўсёды з'яўляўся раптоўна на дэмакратычных акцыях і правакаваў іх удзельнікаў да розных такіх якіхсьці такіх дробных такіх правакацый, учыняў у дачыненні да іх дробных правакацый, скажем так. Што тычыцца яго лжэсведчанняў супраць мяне, як толькі мяне затрымалі ўжо на заўтра, я яшчэ ў ізалятары часовага утрымання знаходзіўся, яшчэ не ўзбуджана справа супраць мяне, а ён ужо на заўтра у следчым камітэце ў Гомельскай абласной управе пачаў даваць супраць мяне і лжывыя паказанні, навачваючы тым, што, маўляў, я за грошы Злучаных Штатаў Амерыкі, маўляў, вось гэты арганізоўваў вось гэтыя ўсе пратэсты ў горадзе Гомлі. То бок ён даў такія сведчанні, якія яскрава кажуць пра тое, што гэта наратыў не яго, ён нават не ведае, напэўна, і такіх слоў, якія ён там ужываў. Гэта такая метадычка афіцыйнай улады. І ён менавіта казаў, што я галоўны, хто у Гомельскай вобласці адказны за тыя дзеянні, менавіта, якія адбываліся пасля выбараў 2020 году. Дзіўным здавалася на той момант для мяне таксама тое, што ён даў на стадыі следства, то бок у следчым камітэце гэтыя паказанні, а суды чамусьці нават не праверылі. Схавалі яго ў камандыроўцы працоўнай. А калі я ў суд заявіў хадайніцтва пра тое, давайте пачакаем, давайте зробім запад яго наймальніку, калі ён пайшоў камандыроўку, паехаў, калі вернецца, давайте ўсё ж вызовем гэтага чалавека ў суд і правядзем допыт. З чаго? Таму што мы ж бачым, што калі сведка не можа назваць крыніцу сваіх сведчанняў, то інфармацыі, пра якую ён сведчыць, дык гэтыя доказы наогул немагчыма прымяняць паводле крымінальнага кодексу, прымяняць у абвінавачванні. Тым не менш, і суд першай інстанцыі, і апеляцыйная інстанцыя, дарэчы, якія прайшлі закрытымі без мяне, без удзелу майго адваката, не паклапаціліся пра тое, каб яго вызваць, схавалі яго ў камандыроўцы, і ўжо знаходзячыся ў лагеры, адбываў пакаранне, я падаў супраць яго заяву ў Генеральную пракуратуру, каб узбудзілі супраць яго крымінальную справу за лжэсведчанні. І яны, зразумела, вынеслі пастанову пра тое, што няма ў яго дзеяннях складу гэтага крымінальнага злачынства. Разам з тым, спадар Леанід, ці
У выпадку, калі гэты прысуд уступіць у законную сілу ў дачыненні да Яўгена Катлярова, ці праваабаронцы прызнаюць яго палітычным вязнем, бо ўсё ж такі судзілі яго па палітычна матываваных артыкулах? Безумоўна, паводле той інфармацыі, якая сёння ёсць у інтэрнэце, ён асуджаны менавіта за так званых экстрэмісцкіх артыкулах, і, безумоўна, праваабарончая супольнасць беларуская будзе прызнаваць яго палітвязням у незалежнасці ад таго, што ён рабіў да гэтага. Так? Але ж гэта не кажа пра тое, што, напрыклад, у мяне, у Леаніда Судаленкі, у праваабаронцы, умоўна кажучы, адсядзеўшага 3 гады пазбаўлення волі толькі выключна на яго ілжывых сведчаннях супраць мяне, так, у мяне знікнуць пытанні да яго. Як толькі ў краіну вернецца закон ды законнасць, вось, я абавязкова ж буду патрабаваць для яго адказнасці за тое, што ён учыніў супраць мяне. Яшчэ таксама ў родным для вас Гомелі судзяць прадпрымальніка Юрыя Суліма за незаконнае выкарыстоўванне адкідаў. Раней за гэтага прадпрымальніка заступіўся сам асабіста Александр Лукашенко. Ён актыўна падтрымліваў улады, удзельнічаў у рознага кшталту прапагандысцкіх акцыях. Пра што гэта сведчыць? Сістэма пажырае уласна самых людзей, якія ёсць у гэтай сістэме. І ці небяспечна цяпер нават тым блогерам, якія выступаюць з праўладных пазіцыяў, выказвацца на нейкія альтэрнатыўныя тэмы? Ведаеце, у той сітуацыі, у тым бегучым моманце, у якім аказалася наша сёння краіна, прававая невызначанасць, вось хаос, вось гэтыя рэпрэсіі, яны нікога не пашкадуюць, гэтыя рэпрэсіі. Калі нават незалежнасці ад таго, якую пасаду займае той ці іншы чалавек, які штосьці піша, ці актыўна праяўляе сябе сваю асабістую пазіцыю ў сацыяльных, напрыклад, сетках, у незалежнасці ад яго пасады, рэпрэсіі будуць прымяняцца і да яго, таму што ўзровень рэпрэсій выйшаў ужо на такі, набыў такую моц, калі нікога не шкадуюць. Мы бачым, што і праўладных чыноўнікаў пераследуюць, в асноўным в адміністрацыйным пакуль парадку, але ж, магчыма, і калі настане час, калі і крымінальнай адказнасці яны таксама не змогуць пазбегнуць. Нават мы бачым, што ўжо ў школы прыйшлі да вучняў, да настаўнікаў, прыйшлі сілавікі і правяраюць мабільныя тэлефоны, шукаюць якісьці экстрэмізм там, на якія старонкі яны падпісаны, ды іншае. Безумоўна, і я лічу, гэтыя рэпрэсіі да весны наступнага 25-го году будуць працягвацца, таму што інакш гарант ужо не можа іншымі сродкамі утрымаць уладу, перавыбрацца на 7-й тэрмін, акрамя вось як рэпрэсіямі, страхам і пераследам тых, хто думае інакш. Спадар Леанідзе, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Шматдзетная сям'я Марозавых, якая з'ехала з Латвіі, скарыстаўшыся бязвізам, мае намер жыць у Смаленскай вобласці Расіі. Паводле тэлеканалу ОНТ іх сустрэлі ў Менску, пазнаёмілі з горадам, зладзілі экскурсію на кандытарскую фабрыку. Напярэдадні паведамлялася, што яны выехалі ў Беларусь, бо ў Латвіі іх нібыта пазбавілі ільготаў і пагражалі забраць дзяцей, а тэлеграм-канал Пул Первого апублікаваў цытата той самы зварот да Пуціна і Лукашэнкі. Мы, семья Морозовых, обращается к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину о переселении на свою историческую родину. Так как мы живем в недружественном государстве по отношению к Российской Федерации и всему русскому миру, нас вынуждают отказаться от своих корней, родного языка и своих принципов. Латвийская власть дошла до того, что угрожает нам тем, что отберет наших детей, потому что они коренные русские и владеют русским языком. Также детям навязывают европейскую идеологию, которая не сочетается с нашей верой и мировоззрением. Помимо этого мы обращаемся к президенту Республики Беларусь Александру Григорьевичу Лукашенко о пересечении белорусской границы и о временном пребывании на территории Республики Беларусь с вашей поддержкой, ввиду того, что мы не обладаем денежными средствами на столь длительный переезд. Заранее благодарим вас.
З нами на сувязі Крыстианс Розенвалдс, политолог и политичный аналитик из Латвии. Добрый день. Добрый день. Как в Риге оценивают эту ситуацию с семьей, которая открыто выступает за русский мир и, в принципе, попросилась приехать в Беларусь? Ну, мне трудно сказать, как вся Рига оценивает. Я могу сказать то, что я вижу, хотя я даже думаю, что в соцсетях эта информация из Newsby или других там источников где-то как бы использовали, она была перепубликована, но я думаю, что я даже не слышал такой еще публичной оценки, да, или комментарии. Но без того, как я это оцениваю, это довольно, ну, скажем честно, иногда так бывает, хорошая оперативная деятельность ну, того режима, потому что ну, видно, как там ожидали, как подготовились, как создали обстановку, сделали режиссуру к ночи, автобус пограничников белорусских, служба новостей ожидает, создает фильм, создает ажиотаж. И ну, это надо признать, что ну, это довольно для того лагеря очень успешный ну, такой подход или операция, ну, которая, не, безусловно, ну, не теряет и всячески использует, так как это на данный момент в мировой гибридной войне по большому даже полагается. Даже я был бы удивлен, если такого бы не было. Да? То, как я сам вчера уже на горячем новость, ну, когда новость еще была горячая, как бы опубликовал свой комментарий, я вижу, что на данный момент, во-первых, очень радуется в Минск, и в том, может быть, и Москва, но особенно Минск, который сейчас преподает эту новость, как типа мы свободная, миролюбивая и доброжелательная страна, которая приглашает к нам в гости. Вот, видите, к нам бежит откуда-то, забывая, что по большому счету очень много людей убежали как раз в том числе из Минска. Но этот подход или данная подача, не знаю, как она там нечаянно получилась или просто ее синтезировали, это даже не важно. Да? Она очень грамотно используется. Это первое. Типа, есть возможность показать, что к нам бежит, к нам, мы спасаем. Ну, что еще лучше может быть для Минска официального? Второе, это, безусловно, будет влиять на местную публику, потому что аргументы, которые они подняли, безусловно, можно к ним придираться. Да? Но то, что есть люди в Латвии, которые создают довольно плохую тональность к отношению к русским. Я сейчас не говорю про официальные власти, я сейчас не говорю про какие-то официозы, да, потому что такого официального национализма у нас уж точно нет. Но то, что во время войны есть разные появления такого бытового национализма, в котором там типа «почему вы на русском?» и тому подобное. И то, что я вчера и слышал этих людей, которые рассказывали, я сам в том числе об этом до этого писал, что, безусловно, когда у такого очень тихого латыша рядом живет кто-то более шумный, кто-то, который живет по другим понятиям, типа там, ну, на все на улицу, там, типа, открывается окно, например, если так, ну, только те, которые были у нас в гостях, знают, что, типа, там, ну, всегда будет такое, латыши будут такие, ну, довольно, не то что тихие, ну, в уголке, не без такого ажиотажа, да. Тогда там открывается дверь, там, типа, «Ваня, приходи на обед», ну, там есть другие понятия или другие обряды. Да? И, безусловно, латыши могут разрешать такие вещи, особенно если семья, где много детей, которые все время бегают и тому подобное. Но я к чему? Я к тому, что есть действительно такой национализм, он присутствует. И, безусловно, те люди, которые с этим сталкивались в Латвии, они сейчас тоже будут чувствовать это как такой флаг. Видите, до чего дошло? Уже уезжает, и они будут это показывать в своих внутренних позициях в Латвии. Они будут себя кормить этим, что типа, видите,
может быть, находиться кто-то задумается и тому подобное. Но при этом никто не будет уезжать из Латвии. Они будут дальше поддерживать русский мир, Путина и войну в Украине, и при этом спокойно себя чувствовать и не проситься, как эта семья, к Лукашенко или к Путину. Как считаете? Я думаю, что таких семей на самом деле уже и не так уж мало. Да. Я знаю людей, которые выехали в Новгород, я знаю людей, которые просто выехали в гостях. Безусловно, есть другой вариант, что вот это такое, ну, уже синдром, ну, такой, они бежали или там потом. Но я знаю людей, которые просто переехали ну, там, пожить в других семьях, там у них есть родственники. Они, в конце концов, многие, которые переселились сюда, ну, там, 30, 40, 40, 50 лет назад, они все еще имеют там какую-то родню и тому подобное. Но я не сказал, что это такая тенденция. Но я повторяюсь еще раз. То, что это будет влиять на внутренние вещи, в том числе, потому что, еще раз, это будет показывать кому-то сигнал, что вот можно выехать и задуматься об этом. Кому-то это будет сигнал, что типа довели людей, надо же что-то делать и тому подобное. И третий, это фронт, который тоже мне не совсем нравится. Это фронт таких, ну, уличных националистов, которые, по большому счету, этого и ждет. Они ждут того, чтобы тем больше, тем лучше людей, как у нас, ну, пишется на каких-то объявлениях, так, шутку, типа «Чемодан, вокзал, Россия». Да? Они жаждут того, чтобы люди сели в эти автобусы и уехали. И теперь будут такие и латышские ястребы, которые будут как раз радоваться за то, что, видите, надо только нажать, они уж точно уедут. Из этого эта ситуация мне не нравится во всех фронтах. И там нету ни одного, как бы с одной стороны, всех как бы немножко в плюсе. Все эти группы, которые я назвал, и Минск, и националисты русские Латвии, и националисты латышские Латвии. Но я по большому счету думаю, это такое очень краткосрочная выгода. Потому что по большому счету нам создали такую патовую ситуацию, в которой очень будет трудно найти хорошего выхода. Огромное спасибо вам за этот комментарий. У працы аплатнай сістэмы Белкарт з раніцы назіраліся перабоі, складанасці датычылі кліенцкіх пераводаў праз карты. Перад гэтым уначы банкаўскі працэсінгавы цэнтр праводзіў тэхналагічныя работы. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым аглядзе. Пасля расійскай начной атакі ўкраінскіх гарадоў у Беларусь зноў заляталі дроны. Паводле ўкраінскіх вайскоўцаў, 2 са 135 запушчаных Расіяй беспілотнікаў паляцелі ў Беларусь. Беларускі гаён налічыў прынамсі 6 залётаў і адзначыў, што з аэрадрома Баранавічу здымалі дзяжурны знішчальнік. Афіцыйных каментараў беларускага боку няма. Высланнаму з Беларусі кубінцу далі дазвол на жыхарства ў Літве. Графічны дызайнер, бацька 3 дзяцей Роберта Касаноева, пражыў у Беларусі 30 гадоў. Пасля затрымання ў 2020-м яго больш за год утрымлівалі на Акрэсціна, а потым выслалі з краіны. Дэпартамент міграцыі Літвы першапачаткова адмовіў яму ў дазволе, але кубінец дамогся перагляду рашэння. Кандыдатка ў амерыканскія прэзідэнты ад дэмакратычнай партыі Камала Гэрыс змяняе стратэгію перадвыбарчай кампаніі, каб прыцягнуць на свой бок больш мужчынаў і рэспубліканцаў. Агенцтва Reuters са спасылкаю на неназваных суразмоўцаў сярод дэмакратаў паведамляе, што паводле апытанняў цяпер Гэрыс на роўных з Трампам у ключавых штатах. Амерыканскі прэзідэнт Джо Байден прыбыў у Берлін. У праграме кароткага візіту абмеркаванні з кіраўнікамі Нямецчыны, Францыі і Вялікай Брытаніі ўварвання Расіі ва ўкраіну і сітуацыі на Бліжнім усходзе. Раніцай лідар Белага дому правёў двухбаковыя перамовы з прэзідэнтам Нямецчыны Франкам Вальтэрам Штайнмаерам і канцлерам Оляфам Шольцам. Еўрапейская рада па выніках саміту ў Брусэлі пацвердзіла, што працэс уступлення Грузіі ў еўразвяз прыпынены. Дзеянні грузінскага ўраду супярэчаць фундаментальным каштоўнасцям і прынцыпам, на якіх грунтуецца аб'яднаная Еўропа. Пры гэтым застаецца гатовасць еўразвязу падтрымаць грузінскі народ у яго імкненні да еўрапейскай інтэграцыі. Дзве важныя падзеі адбудуцца ў гэтую нядзелю. У Малдове выбары прэзідэнта і рэферэндум наконт канстытуцыйнага шляху краіны на ўваход у еўразвяз. Дзейная кіраўніца краіны Майя Санду спадзяецца пераабрацца на другі тэрмін.
Пра жаданне зрабіцца чальцом еўразвязу Малдова заявіла пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Да гэтага цягам 30 гадоў незалежнасці Кішынёў спрабаваў сябраваць з усімі. Сёлета ў чэрвені еўразвяз афіцыйна распачаў перамовы пра чалецтва Малдовы ў аб'яднанай Еўропе. Менавіта на тэме еўраінтэграцыі пабудавала цяперашнюю кампанію Майя Санду. Апроч дзейнай прэзідэнткі ў выбарчым спісе 10 кандыдатаў, 2 з іх маюць каля 10% прыхільнікаў кожны. Гэта былы генпракурор Александр Стояногла і алігарх Ренато Усаты. Яшчэ адзін алігарх Ілан Шор, які жыве ў Расіі, паводле малдаўскіх праваахоўнікаў, за грошы Крамля арганізаваў маштабную схему подкупу выбарнікаў. З намі на сувязі Віталій Андрыеўскі, дырэктар Інстытуту эфектыўнай палітыкі з Малдовы. Вітаю вас. И вас приветствую, и приветствую весь народ Беларуси. На ваш взгляд, насколько серьезные пророссийские силы, которые противостоят Майе Санду на этих президентских выборах? Я приведу вам несколько примеров, чтобы вы понимали. Первое. У нас на выборах президента участвует 11 кандидатов. Из них 9, плюс-минус, может быть, 8, связаны прямо или косвенно с Россией и пользуются информационной, финансовой поддержкой России. Во-вторых, по некоторым подсчетам, Россия вкладывает значительные финансовые ресурсы. Один из советников президента буквально на днях сделал заявление, что на этой кампании Россия уже вложила 100 миллионов евро. Маленькая Молдова и 100 миллионов евро – это значительная сумма. Кроме того, работают информационные ресурсы как из Москвы на Молдову, так и те, которые они подпитывают тут, местные ресурсы, которые проводят линию Кремля. Хотя большинство пророссийских вот этих каналов, насколько я знаю, в Молдове заблокированы. Да, заблокированы телевизионные каналы, но они ушли в интернет и спокойно работают в интернете. Заблокированы сайты, но вы знаете, в последнее время сайты не очень популярны, не очень смотрят. Люди ушли в социальные сети. Telegram, Facebook и в YouTube, если говорить о видео. Вот в этом плане Россия работает очень сильно. И кроме того, она работает с очень многими пропагандистами, журналистами, агентами влияния, просто полезными идиотами. И к этому добавим те большие обещания, которые идут с России, что вот если вы проголосуете против Санду, если вы проголосуете против референдума, да мы вас просто озолотим. И устами беглого преступника Илана Шора, который сейчас скрывается, он бежал из Молдовы, у него есть реальный срок, 15 лет, но он успел бежать. Живет в Москве. Да, живет в Москве. Вот он скромно так обещает. Причем у него личных денег, говорят, практически нет. Он сам в долгах. Но он обещает, что будет доплачивать каждому пенсионеру по 2000 леев в месяц. Потом с весны увеличат до 5000. 5000 это почти $250. Это значительная сумма доплаты. Плюс он обещает, что газ будет бесплатный, полностью бесплатный. Пусть там Лукашенко сейчас возмутится, как Беларусь платит, а Молдова будет полностью бесплатной. Плюс он обещает построить атомную электростанцию. Я подсчитал, так его обещание примерно на 20-25 миллиардов евро. Но мы прекрасно понимаем, что ничего это не будет сделано, но людей просто хотят купить. И создали избирательную сетку, которой уже, по подсчетам полиции, минимум 130 тысяч, а это примерно 10% избирателей, получают деньги за то, чтобы проголосовать, как им скажут из Кремля. А у Майи Санду есть, в принципе, какие-то ресурсы, чтобы противостоять этому, как считаете? Только полицейские ресурсы. Эту сетку рвут. Последние недели каждый день проходят обыски, находят деньги, предупреждают людей, открывают уголовные дела.
но они просто плодятся, потому что это как бы деньги падают с неба, и люди многие думают, ну, черт с ним, хоть что-то заработаем. И Шор обещает эту сетку увеличить до 800 тысяч. Это примерно половина избирателей, но это уже к парламентским выборам, которые в следующем году. То есть реальная, серьезная работа со стороны Кремля, чтобы сорвать референдум и не дать победить Майе Санду. Насколько это может быть вероятным, на ваш взгляд, потому что социологические опросы показывают уверенную ее победу уже в первом туре выборов? Ну, насчет первого тура я бы еще как бы повременил говорить. Тут или да, или нет. 50 на 50%, что она может победить в первом туре. Понимаете, у Майи Санду есть одно большое преимущество и у референдума, которого нет у Москвы. И это преимущество очень трудно перебить даже большими деньгами. Но, во всяком случае, сегодня. Это проект. Проект вступления евроинтеграции и вступления Молдовы в Европейский Союз. И этот проект поддерживает, ну, по всем опросам большинство населения. Ну, разные там цифры называют, но свыше 50%. Некоторые там говорят больше 60%, некоторые чуть меньше 60%. Но, во всяком случае, проект есть. Кремль не смог, предложить проект, который был бы заманчивый для избирателей. Ну, какой проект они могут предложить? Вступить в союз с Россией или в союз диктаторов, тоталитарных режимов, там, допустим, Россия, Северная Корея, Иран. То есть они не смогли найти и предложить проект. И второе, тоже очень важно, они не смогли найти альтернативного серьезного кандидата, который кто-то мог бы сказать, да, это альтернатива Майе Санду, будем за него голосовать. Как Дадон в 2020 году, например. Ну, в 2020 году худо-бедно там был действующий президент Дадон, у него был свой электорат, и ну, более-менее серьезная борьба шла, и тогда не шла речь о победе в первом туре. То есть все понимали, что будет обязательно второй тур. А тут, понимаете, они пытались, ни один из кандидатов, вот из этих 9 цифр, которые я назвал, не говорит, что мы за Россию, потому что понимает, что это не сыграет определенной роли. Но они говорят, мы за евроинтеграцию, может быть, и поддерживаем, но как бы надо подумать, не спешить туда, а может быть, мы еще время пройдет, ну давайте пока не идти туда. Ну, понимаете, пассионарная часть общества, а пассионарная часть общества – это молодежь, это интеллигенция, это бизнес, ну, предприниматели, это педагоги, врачи и так далее, они не хотят ждать, они хотят, чтобы мы вступали в Европейский Союз. И вот это все вместе дает преимущество Майе Санду и определенное преимущество референдуму. Ну что ж, будем обязательно следить за тем, как пройдут выборы уже в это воскресенье. Огромное вам спасибо за этот комментарий. Цяперашняя поўня для нас самая вялікая ў гэтым годзе. Акурат цяпер месяц дасягнуў перыгею, найбліжэйшай да зямлі кропкі сваёй арбіты. Адмыслоўцы НАСА сцвярджаюць, што месяц будзе выглядаць поўным цягам 3 сотняў. Кастрычніцкая суперпоўня, якую называюць таксама месяц паляўнічы, без каментара.
На гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу. Зазірайце ў нашыя сацыяльныя сеткі, там інфармацыі яшчэ больш. Зычу гаспадарству добрага вечара і прыемных выходных. Да сустрэчы на наступным тыдні.